Сегодня с нами у студии правоабаронца Энира Браніцкая. Добрый день, Энира. Добрай раніцы. Слухайте, а хто сёння складае асноўную гэтую частку мігрантаў, якія прыязджаюць з Беларусі? Хто гэтыя людзі? В Беларусь? З А, з Беларусі. Беларусі. Э, Ну, конечно, ёсць тыя людзі, якія... Ну, мы все ведаем, што пасля 20-го года шмат прыехала ў Польшу людзей з Беларусі. Некаторыя з іх вымушаныя мігранты, тых, якіх мы называем уцекачамі, вымушанымі мігрантамі, якія не могуць вярнуцца ў Беларусь. Але таксама, зразумела, сёння шмат людзей проста з'язджае ў Беларусі, таму што там Эканамічна. эканамічна. Добра, а тыя уцекачы, якія прыязджаюць у Беларусь, хто ж яны? Гэта вельмі неаднародны партрэт сёння. На самой справе Беларусь заўсёды была транзітнай краінай з 90-х гадоў, праз якую людзі праязджалі. Але сёння ўсё яшчэ вельмі шмат украінцаў у Беларусі, і гэта тая найвелікшая група, якая ёсць. Але таксама сёння шмат людзей з афрыканскага рэгіёна. Ёсць шмат вельмі экзатычных для нас краін, зразумела, Самалі, Эрытрэя, Конга, Гвінеі. І сёння, на жаль, все больш жанчын. Ну, у сэнсе, на жаль, што яны нашмат больш неабаронены, чым другія катэгорыі, таму што Польша ўвяла абмежаванне на мяжы, і сёння толькі некаторыя катэгорыі людзей могуць падаць прашэнне аб міжнароднай абароне на мяжы з Польшай, і гэта цяжарныя жанчыны, людзі з захворваннямі і яшчэ некаторыя ўразлівыя групы і беларусы. І мы бачым, што на самой справе ўсё больш жанчын, самотных жанчын, цяжарных жанчын, некаторыя з іх вось так здараецца, што яны цяжараць менавіта, каб прыехаць і паспрабаваць. І гэта тое, як палітыка Польшы сёння паўплывае на вось менавіта такі лёс некаторых людзей. Ну, на самой справе, конечно, Беларусь не з'яўляецца прывабнай краінай для міграцыі. Гэта вось, факт, але ў той жа час трэба ўявіць, іміграцыя адбываецца таму, што людзі шукаюць лепшага жыцця ў любым выпадку. То есть, гэта можа быць больш бяспечнае, больш эканамічна прывабнае, не ведаю, сямейныя абставіны. І трэба ўсё роўна ўявіць, што ёсць краіны, у якіх жыццё горшае, чым у Беларусі. Гэта факт. І вось таму для некаторых людзей Беларусь усё яшчэ краіна, якая можа быць лепшая. Чаму едуць? Едуць, зразумела, тыя, хто жадаюць праехаць Беларусь і прыехаць да Еўрапейскага звяза, але у нас даволі танная вышэйшая адукацыя у параўнанні з другімі краінамі. Апошнія гады беларуская дзяржава вельмі актыўна прадае вышэйшую адукацыю, вельмі лёгка робіць візы для гэтага, і для некаторых людзей на самой справе гэта адзінае выйсце з тых краін, у якіх яны жывуць, таму што гэта крыху бліжэй да Еўропы. Ну, гэта Еўропа на самой справе. І у нас шмат людзей з Афрыкі, якія прыязджаюць вучыцца. Таксама раней гэта быў Туркменістан, але сёння так. І беларуская дзяржава вырашае, што па-першае, універсітэты атрымліваюць грошы, а па-другое, магчыма, гэтыя людзі таксама будуць тут навучацца і пасля застануцца. У Беларусі на самой справе тыя, хто падаюцца на статус бежанца, могуць працаваць адразу, таму што Беларусь не дае ніякай падтрымкі на самой справе. Беларусь, она і кліча да сябе мігрантаў, каб працавалі. Да, так. У Беларусі есть великая праблема з працоўнай сілай, таму што беларусы з'язджаюць. Ужо нават на высоком узроўні было сказано, нам не хапае рук, і Беларусь пачала актыўна працаваць з тым... Запрашаць да сябе. Запрашаць, так. Гэта ўсё яшчэ не вельмі добра атрымліваецца, але некаторае заканадаўства змянілася, каб спрасціць гэта. Каб замежнікам было прасцей прыязджаць і працаўладкоўвацца ў Беларусі, тут яшчэ не ўсё добра. Эніра, ёсць яшчэ такая з'ява, якую дыпламатычна называюць гуманітарным крызісам на мяжы Беларусі і краін Еўразвязу. Якія наступствы ад усёй гэтай сітуацыі з мігрантамі на мяжы для Беларусі?
якім чынам гэта ўплывае, акрамя палітычных гэтых наступстваў у плане міграцыйным? Люди умирают в Беларуси. Люди умирают в лесах Беларуси. Люди умирают на улицах Беларуси. На сёння менш, але ў 23-м годзе мы на самой справе мы не ведаем, колькі людзей дакладна умерла. Ёсць статыстыка пагранкамітэта. Але, напрыклад, польскія калегі фіксуюць больш выпадкаў, таксама і вельмі цяжка сказаць, колькі дакладна людзей у лесах Беларусі загінула. Які наступствы, гэта не столькі наступства, але Беларусь адказна за гэта таксама. Гэта не значыцца, што Беларусь забіла гэтага чалавека, але пытанне, напрыклад, у тым, што Беларусь таксама не пускае ў памежную зону. Вельмі цяжка туды выклікаць хуткую дапамогу. І Беларусь допускае туды мігрантаў. То есть, тое, што мы можам дакладна сказаць, это то, што раней Беларусь магла, беларускія памежнікі абараняць мяжу, а сёння яны кажуць, нам все роўна. У нас лапкі. Да. І у гэтым ёсць адказнасць, і людзі там уміраюць. Далей, зразумела, ёсць вельмі цяжкія сітуацыі, калі сваякі спрабуюць знайсці тых, хто загінуў ці прапаў. І гэта вельмі цяжка зрабіць, таму што людзі не ведаюць мовы, куды званіць у Беларусь, да каго звяртацца. І таксама не заўсёды беларускія ворагны хацяць прызнаць, што гэтыя людзі там недзе памерлі. Гэта адно. Зразумела, ёсць людзі, якія патрабуюць медычнай дапамогі. Напрыклад, калі ўзімку хтосьці быў у лесе, пасля ёсць абмаражэнне, людзі, ёсць жудасныя гісторыі з ампутацыямі. І тут таксама, што беларускі бок аказвае медычную дапамогу і плаціць за гэтую медычную дапамогу за першасную. І гэта таксама некаторыя выдаткі, якія беларуская старана несе. Бок не атрымліваецца заўсёды і проста зарабіць на арганізаванні гэтага крызісу. Хутчэй бы ён скончыўся, гэта пытанне ў тым ліку жыццяў людзей. Эніра, дзякуй вялікі за працу, таксама за размову. Што нагадаем, што да нас у госці сёння прыйшла праваабаронца Эніра Браніцкая.